Блогер Голікаў пазбавіўся сваёй аўтарскай рубрыкі на СТВ, бо тэкст, дзе ён раскрытыкаваў БРСМ, не спадабаўся кіраўніцтву тэлеканалу. Пацан з раёну. Так да выбараў адклікаліся пра Рыгора Азаронка ягоныя былыя калегі, а пасля перасталі ціснуць яму руку. Калі журналістам забаранілі задаваць Лукашэнку свае пытанні, а пачалі раздаваць аркушы з напісанымі загадзя. Як монтажуюцца сюжэты з ягоным удзелам? На якія тэмы журналістам дзяржаўных СМІ ставяць табу? Мяне завуць Арына Маліноўская, і ў сённяшнім выданні, шчыра кажучы, разам з нашымі інсайдерамі мы пагаворым пра тое, як з часам мяняліся беларускія дзяржаўныя сродкі массовой информации. Я, как ведущая программы, оформляла окончательный сценарий, брала у Гриши тексты. Я не хочу принижать, конечно, его способности, но те тексты, которые он писал для нашей программы, которую я вела, Минщина, они были слабоватые. Тебе сказали такое задать? Естественно, такой выпуск не пропустили на телевидении государственном, потому что это воздействовало бы на аудиторию, это достаточно сильно влияло бы на конкретные персоны. В 2014-15 годах служил в карательной, по мнению невероятных, 32-ке. Характеризовался как исполнительный и дисциплинированный боец. Привлекался к охране правопорядка в городе. Ну, то есть для мотопутил образцовый лошок-петушок, каратель и фашист. Но стал своим, когда это удобно. Здесь заключают договор на оказание ритуальных услуг. Мать уезжает за одеждой и возвращается в новинке в 16:00. Договариваются о зале для прощания на среду. Мать уезжает. Вечером ей звонят и говорят, что все готово. Трубку берет молодой человек, представляется племянником и говорит, внимание, что они отказываются. Прощание и похороны снова откладываются. Мать так захотела. Или она оказалась в заложниках у каких-то непонятных людей. Косвенный ответ можно найти в аудиозаписи, которую еще не публиковали. Пасля выбараў на дзяржаўным тэлебачанні з'явілася шмат аўтарскіх праектаў, у якіх выкарыстоўваюцца розныя маніпуляцыі. Напрыклад, аднабаковасць меркавання, калі работнікі Дзярж-ТВ, апавядаючы пра нейкую падзею, выкарыстоўваюць выказванні толькі зручнага боку, не даючы слова апанентам. Гэта можна прасачыць у працы Рыгора Азаронка. Прыклад, калі ён расказвае пра загінулага Рамана Бандарэнку. Азаронак размаўляе з сілавікамі, дэманструе запісы тэлефонных размоваў маці Бандарэнкі без ейнага дазволу, але наўпрост са сваякамі Бандарэнкі, падобна, і не спрабаваў звязвацца. Вашай увазе эксклюзіўныя кадры. На іх Рыгор Азаронак ужо не такі ўпэўнены, як на папярэднім відэа. Вось што ён адказаў на маё пытанне, чаму не ўзяў каментара ў маці Рамана Бандарэнкі. В смысле, почему синхронных родственников? Как тебе ответить на этот вопрос? Я не знаю. Тебе сказали такое задать? Как тебе на это ответить? Сейчас я подумаю. Ну, они отказались, может быть, как-то. Или к ним не обращались. Сейчас я тебе скажу. Пока что мы видим, что родственники предпочитают общаться с независимыми СМИ. Ну, с так называемыми. Пока что мы видим, что родственники предпочитают общаться с так называемыми независимыми СМИ, к сожалению, потому что они очень сильно ангажированы и искажают информацию. То есть они отказались от интервью национальным телеканалам? Давай это не опустим. Алёна Чарняўская звольнілася з тэлеканалу СТВ пасля выбараў. Журналістка кажа, што пасля 9 жніўня многія вядоўцы проста адмаўляліся весці навіны. Ім тэрмінова шукалі замену. Таксама экс-працаўніца дзяржаўнага тэлебачання апавядае, што працавала з Рыгорам Азаронкам у адным аддзеле. Вот какая была эволюция Азаронка? Он сначала пришел на телевидение, тоже молодой, незаметный журналист, что-то старался делать, потом ушел в армию. И в армии все началось. Вот именно в армии СТВ достаточно часто приезжала к нему в часть снимать сюжеты какие-то, он уже сотрудничал, там, СТВ, телевидение, какие-то военная часть, вот началось это сотрудничество, потом началось сотрудничество с КГБ, то есть и вот эта работа с КГБ постепенная, вот, потихонечку, все, произошли выборы, отличная возможность исполнительного, преданного, старательного сотрудника, вот, подвести. Таксама Азаронак працаваў і на вашай праграме, і вы бачылі яго тэксты. Скажыце, вось зараз ён піша самастойна гэтыя тэксты? Я, как ведущая программы, оформляла окончательный сценарий, брала у Гриши тексты.
Я не хочу принижать, конечно, его способности, но те тексты, которые он писал для нашей программы, которую я вела, Минчина, они были слабоватые. Ну, очень слабые, возможно, предполагаю, потому что он не старался. Но, посмотрев вот его программу «Тайные пружины, да, политики», по-моему, я бы сказала, что кто-то ему помогает. Ну, потому что мне сложно представить, что он так изощренно пишет. Я думаю, он в соавторстве. Яшчэ адзін былы калега кажа, што пасля выбараў многія перасталі вітацца з Рыгорам Азаронкам, хаця і да жнівеньскіх падзеяў ён не хаваў сваіх поглядаў, але быў менш радыкальны. Хороший такой, типа, молодой начинающий специалист каких-то таких вот понятий, таких, там, типа, дружба, какая-то там порядочность, то есть только позитивные какие-то были впечатления. И именно вот в конце того, что это такой, типа, пацан с района, он в личном общении производил впечатление очень образованного, адекватного такого персонажа, то есть значительно мог цитировать большие куски русской классики. Медыаэксперт Павел Быкоўскі адзначае, хоць усе дзяржаўныя тэлеканалы працуюць у інтарэсах Лукашэнкі, яны маюць розныя падыходы. Беларусь-1 робіць даволі такі драўляны прадукт. Ён не хапае зорак, ён дастаткова роўны, ён, так мовіць, правільны в сістэме каардынат, якія ў іх ёсць. Калі браць СТВ, то там бываюць агрэхі, там бываюць эмоцыі, там бываюць вельмі дзіўныя творчыя задумкі, якія могуць адштурхнуць аўдыторыю. Калі браць ОНТ, то тут найбольш вытрыманая і скіраваная на аўдыторыю, якая не ёсць 100% лаялісткай, якая ёсць, ну, можа быць, не падтрымлівае ніякі бок, можа быць, аўдыторыя, якая ў чымсьці сумняваецца. І вось для гэтай аўдыторыі прапануюць узважаны і аргументаваны прадукт. Галоўныя прапагандысты беларускага тэлебачання. Ну, ёсць, допустим, Ігор Тур на ОНТ. Ён выступае ў такім інтэлектуальным амплуа і ён спрачаецца, але звычайна мае нейкія аргументы, і гэтыя аргументы могуць быць пераканаўчымі, бо людзі не заўсёды ведаюць, што факты могуць быць падтасаванымі. Ёсць Рыгор Азарёнак, гэта іншы фланг, тут эмоцыі, тут праца са стэрэатыпамі, тут спроба напужаць, і гэта таксама можа працаваць для пэўнай аўдыторыі. Пасля леташніх выбараў на дзяржтэлебачанні з'явілася шмат новых твараў, якія атрымалі ўласныя рубрыкі. Напрыклад, блогер Алексей Голікаў. У першым выданні праграмы ён паведаміў гледачам, што ў эфіры з ТВ ён можа перастаць выходзіць толькі з двух прычынаў. Таму што захварэе ці таму, што ягонае меркаванне стане нязручным для ўладаў. У жніўні выйшла апошняе выданне ягонай рубрыкі. У меня до сих пор имеются вопросы, которые потихоньку, конечно, тают в отношении эффективности действий таких двух организаций, как Белорусский Патриотический союз молодежи, Белорусский республиканский союз молодежи и организации Белая Русь. Это две, скажем так, самые емкие по количеству участников или членов организации в нашей стране, которые фактически формируют и формулируют всю общественную жизнь в нашей стране. И вот как раз-таки к их эффективности, к работе их у меня были вопросы. Соответственно, у меня возникло желание высказать свое критическое мнение и даже, может быть, какие-то замечания, которые затрагивали персоны в том числе. Естественно, такой выпуск не пропустили на телевидении государственным, потому что это воздействовало бы на аудиторию, это достаточно сильно влияло бы на конкретные персоны. У выніку Алексею паведамілі, што выпуск у эфір не пойдзе. Руководство телеканала или контактное лицо, с которым мы постоянно контактировали. Але пры гэтым ніякіх прэтэнзіяў за свае меркаванні з боку чыноўнікаў блогер не атрымліваў, сцвярджае ён сам. По крайней мере, открыто мне кто-либо каких-то недовольств, скажем так, недоумений не выражал. Я достаточно хорошо информирован о том, что у чиновников или у людей, находящихся при власти, возникают вопросы
скажем так, в части моих убеждений. Но на данный момент пока этих вопросов в лоб мне никто не задавал. Журналістка Альона Чарняўская кажа, што забароненыя тэмы на дзяржаўным тэлебачанні былі заўсёды і не толькі звязаныя з палітыкаю. Я, например, пришла только стажироваться на БТ, и я думала, что я такая молодец, и на одном скучном собрании вот увидела тему, которую можно было бы осветить, такая животрепещущая. Там говорилось о том, что в новых районах Минска, в новостройках, в садиках переполненные группы. То есть детки по 35 человек в группах, да, это, и люди жалуются, звонят. Я говорю, слушайте, ну такая классная тема, надо ее осветить, да, что есть такая проблема, какие есть пути решения, что будем с этим делать. Но на меня так посмотрели в тот момент. Этой проблемы нет. Нет, у нас все прекрасно, у нас в садиках по 20 человек. Нет, об этом мы не говорим. Михаил Максимов, былы відэінжынер ОНТ, які працаваў у прэзідэнцкім пуле, кажа, што пэўныя забароны былі не толькі для журналістаў, але і для аператараў і монтажыстаў. Напрыклад, не здымаць Лукашенку ў акулярах, які той надзяваў падчас нарадаў, бо мае дрэнны зрок. Есть там несколько определенных очень четких установок. Например, я помню, когда вначале он приезжал еще в Поляйте, еще как-то лет 5-7 назад, у него почему-то из носа шла кровь. Обычно такие вещи не снимались, либо если и снимались, то тут же на месте камера затиралась, это место, чтобы это случайно даже не могло никуда попасть. Очень часто происходят такие вещи, например, часть закрытое заседание, он остается там со своими чиновниками районными, что-то там им говорит, и, допустим, все ждут каких-то флешек, потому что на какую-то камеру попало что-то там неприличное, какие-то вещи, может, оскорбительные, кого-то там обозвал, либо еще кто-то, что-то такое, может, секретное, я там не знаю. И это тоже кто-то вычищает, например, сотрудники так называемой пресс-службы, и не снимать, когда он не может передвигаться самостоятельно. Мало кто знает, что Лукашенко очень с трудом, большим трудом передвигается по лестнице. А была журналістка дзяржканалу Інга Хрушчова расказвае, што яшчэ на пачатку 2000-х яны атрымалі забарону на здымкі Лукашэнкі са спіны, каб не было відаць ягонай лысіны. Таксама Хрушчова ўзгадвае, што калі Лукашенко прыйшоў да ўлады і пачаў ездзіць па заводах, ён сапраўды меў зносіны са звычайнымі рабочымі, цікавіўся іхнымі праблемамі. А журналісты без узгаднення з прэс-службой прэзідэнта задавалі Лукашенку свае пытанні. У меня, например, эта история началась, когда я вернулась из декретного отпуска и когда пресс-секретарем Лукашенко стала Питкевич. Для меня тогда было открытием, что вопросы уже не задают журналисты, их пишут и раздают, что существует какая-то процедура каких-то танцев вокруг вождя, и меня это стало настораживать. И плюс еще все вот эти вот встречи с народом, которые раньше проходили спонтанно и искренне, Лукашенко мог пойти к толпе, начать с ней говорить и делал это, это были экспромты. То когда я уже вернулась из декретного отпуска, это были уже спектакли в Тюрино, который уже подбирал каких-то людей. Інга Хрушчова працавала на тэлебачанні з 1995 года. Была вядоўцаю навінаў, суправаджала Лукашенко ў паездках па краіне, асвятляла акцыі апазіцыі. У 96-м журналістка распавядала гледачам пра чарнобыльскі шлях, называючы дэманстрантаў істотамі ды вар'ятамі. То бок гэта стары прыём, якім работнікі дзяржаўных медыяў карыстаюцца і дагэтуль. Напрыклад, падчас асвятлення апошніх мітынгаў у Беларусі. Звар'яцелыя энтузіясты з ліку нецвярозых студэнтаў, не занятых аніякай справай пенсіянераў і іншых бязмэтна швэндуючых грамадзян сцягнуліся бліжэй да Акадэміі навук, адкуль, дарэчы, увесь сённяшні спектакль и пачаўся. В 96 году я лично была на этом митинге, и мы тогда получили от ОМОНа и от демонстрантов. Мы тогда были участниками событий, да, лично были там, получили с обеих сторон, нам разбили камеру, и когда ты участник событий и смотришь на это все, ты можешь выражать какие-то свои оценки. И, видимо, тогда отношение Лукашенко к тем, кто выходил на улицы, оно было не слишком хорошее, негативное, а сейчас оно трансформировалось вообще в неприятие альтернативной точки зрения. Тогда еще можно было вести диалог, и кроме
скажем так, митинга 96 года мы совершенно спокойно могли приезжать к политикам, которых называли оппозиционных, писать их точку зрения, хотя бы какую-то, и это появлялось в эфире. Яшчэ адзін наш суразмоўца, былы работнік дзяржаўнага тэлебачання, на умовах ананімнасці пагадзіўся распавесці пра тое, як рыхтавалі відэаматэрыял для гледачоў пасля выбарчых падзеяў 2010 года. Ехали эти три съемочные группы, и, собственно, на их глазах сотрудники в гражданской одежде ходили по территории возле Белого дома, где происходил разгон демонстраций, ну и разбрасывали всякие разные там арматурины, ножи, топоры, то, что, собственно, потом все видели. Были вынуждены снимать то, что они видели, что на их глазах это все разбросали. То есть, например, вот события площадь, да, если вы помните все вот эти знаменитые кадры, может быть, помните там эту пластиковую бутылку, которую имитируют коктейль Молотов. Вот, да, вот это снималось уже потом, после разгона, когда это все было разбросано людьми в штатском. Але тады журналісцкая прапаганда ўзмацнялася падчас нейкіх значных палітычных падзеяў. У спакойны час рыторыка супрацоўнікаў дзяржаўных сродкаў масавай інфармацыі была больш спакойнаю, кажуць нашыя суразмоўцы. Прыбіраць да рук сродкі масавай інфармацыі Лукашенко пачаў адразу пасля свайго прыходу да ўлады. Яшчэ ў 1994 годзе ён падпісаў указ, якім зліквідаваў Дзяржкамітэт тэлебачання і радыёвяшчання і ператварыў яго ў нацыянальную дзяржаўную тэлерадыёкампанію, падпарадкаваную непасрэдна прэзідэнту. Канстытуцыйны суд прызнаў той указ недапушчальным і заабавязаў Лукашенку зліквідаваць манаполію ў СМІ. Але рашэнне суда так і не было выкананае. Адбыліся масавыя зачысткі ў журналісцкіх рэдакцыях, звольнілі няўгодных для ўладаў працаўнікоў. Былі знятыя з пасадаў рэдактары газетаў «Савецкая Беларусія», «Республіка» і «Знамя юнасці». Узброеныя супрацоўнікі аховы прэзідэнта захапілі рэдакцыю «Народнай газеты». Выданне перайшло ў падпарадкаванне ўладаў. Таксама было забаронена друкаванне апазіцыйных газетаў у дзяржаўных друкарнях. Эти митинги напоминают что-то, да более знакомых. Кажется, что это уже с нами было. Были эти лица, эти речи, эти флаги. У гэты час з'яўляюцца так званыя першыя твары дзяржаўнай прапаганды. Юрый Азаронак, бацька цяперашняга супрацоўніка СТВ Рыгора Азаронка, перад рэферэндумам 95-го года здымае фільм, праз які нясе ў масы меркаванне, што беларускія апазіцыянеры – гэта нашчадкі калабарацыяністаў, а чырвона-белы сцяг – сцяг фашыстаў. При приходе Александра Лукашенко до влады у нас была история с белыми плямами. Белорусские газеты публиковали, державные газеты захотели публиковать доклад депутата Антончика про коррупционные схемы у асяроддзя Александра Лукашенки. Это было на первых полосах, и это было снято у апошні момент, и газеты вышли с белыми плямами. Тады адказнасць за гэтыя дзеянні взял на себе Александр Федута. Гэта было відавочнае сведчанне, што ў дзяржаўных медыа больш не будзе плюралізма меркаванняў, якое добра ці кепска, але існавала у часы Кебіча, Шушкевіча, Вячеслава Грыба. Нашы суразмоўцы распавядаюць, што да прыходу Лукашэнкі ў прэсе гучалі розныя меркаванні. Гэта можна прасачыць на наступных прыкладах. Па тэлебачанні ды ў газетах выказваліся думкі, што напад на Лукашэнку пад Лёзном ягоная уласная інсцэнізацыя. Таксама быў паказаны сюжэт, у якім сцюардэса ўрадавага самалёта распавядала гледачам, што некалькі гадоў таму дэпутат Лукашенко падчас візіту ў Кітай скраў яе сумку з цукеркамі ды электрамасажорам. У той жа момант карупцыйны даклад Лукашэнкі, у якім ён выкрываў махінацыі чыноўнікаў і які, як згадваюць відавочцы, цягнуўся каля 3 гадзінаў, транслявалі па радыё, а таксама апублікавалі ў Народнай газеце, самым масавым перыядычным выданнем. На яе старонках можна было прачытаць, напрыклад, меркаванні дэпутатаў розных пазіцыяў. Я працаваў на дзяржаўным радыё з 93 года по 95 год, і тады у нас быў прямы эфір, і мы гэтым ганарыліся, до нас прыходзілі людзі з рознымі перакананнямі. Начальству это не заўсёды падабалася, мякка кажучы, але тым не менш такая магчымасць існавала. Тады было больш дзяржаўных медыа, якія мелі незалежную рэдакцыйную палітыку, і у межах вялікага медыа, напрыклад, Белтэлерадыёкампаніі, яна некалькі разоў мяняла сваю назву, але тым не менш у межах яе былі радыёфакт, які быў поўнасцю лаялісцкі, і, допустим, радыёкраініца і беларуская маладзёжная, якія займалі
альтэрнатыўную пазіцыю, то бок яны давалі выказвацца розным бакам, і гэта было тады магчыма. У сваёй першай перадвыбарчай кампаніі Лукашенко абяцаў, што калі пераможа, то знішчыць цэнзуру ў сродках масавай інфармацыі, ды даць журналістам свабоду для творчасці, але ў выніку адбылося ўсё наадварот. Каб не прапусціць новых выданняў праграмы «Шчыра кажучы», падпісвайцеся на наш YouTube-канал і далучайцеся да нашых групаў у сацыяльных сетках. Гэтая праграма была створана беларускім расследавальніцкім цэнтрам для Белсат ТВ.